Беларусаў катуюць, беларусаў забіваюць, беларусаў даводзяць да самагубства. Але ўсцяж крыві карніка мала, ім нібы патрэбныя новыя ахвяры, бо каты застаюцца катамі. Палітвязень Сцяпан Латыпаў спрабаваў парэзаць сабе горла ў зале суда. Карны орган Губазік пагражаў яму прэс-хатай і расправай над роднымі і суседзямі. Ужо да гэтага мужчына адбыў 51 дзень у гэтак званай прэс-хаце. Гэта месца ў зняволенні, дзе ствараюцца нязносныя ўмовы, а сядзяць там найгоршыя душагубы. Толькі уявіце, што рабілі з чалавекам, калі ён абраў суіцыд. Вітаю гаспадарства, Сергей Падсасон. Вы глядзіце студыю Белсат у жывым эфіры. Супрацоўнікі ГУБОПіка абяцалі, што калі я не прызнаю свае віны, то мне будзе прэс-хата і будуць крымінальныя справы супраць маіх родных і суседзяў. Сказаў, што прэс-хата ў яго ўжо была і рыхтуйся. Пасля гэта ён залез на лаву, узяў нешта белае такое ў зубы і пачаў рэзаць сабе горла, літаральна. Вось, узняўся гвалт, міліцыянты не маглі вельмі доўга адчыніць гэтую клетку. А потым ён, напэўна, згубіў прытомнасць, не ўпэўнена, нас выведзе з залы. На дадзены момант спадарства вядома, што палітвязню зрабілі аперацыю і ягонаму жыццю, паводле апошняй інфармацыі, нічога не пагражае. Будзем на гэта спадзявацца, а ўжо цяпер з намі на сувязі Міхаіл Жамчужны, былы палітвязень і праваабаронца. Вітаю вас. А таксама спадарыня Марына, сведка спробы суіцыду Сцяпана Латыпава ў судзе. Дазволю сабе пачаць са спадарыні Марыны. Спадарыня Марына, вітаю вас таксама. Што дакладна адбылося? Вы назіралі, бачылі гэта на ўласныя вочы? Добрый вечар. Гэта было жудасна. Мы гэтага ніяк не чакалі, таму што пасля слоў бацькі Сцяпан выступіў са сваім словам, залез на лаўку, і калі ён пачаў рэзаць горла, і з яго пакапала кроў, і ты сядзіш у зале суда і разумееш, што ты нічым не можаш дапамагчы, і ты бачыш гэты адчай, як давялі чалавека, цудоўнага чалавека, разумнейшага чалавека, і ты крычыш, бо і ўсе крычаць, і зрабіце што-небудзь, а ён стаў ногой на дзверы, каб не адчынілі дзверы, і гэта такі адчай, я не ведаю, я плакала, конечно, я крычала, я плакала, і я яшчэ не зусім адышла ад гэтага жудаснага відовішча. Спадарыня Марына, а ці міліцыянты і суддзя таксама, вось гэтыя прадстаўнікі гэтак званых сілавікоў, як яны рэагавалі на гэта на ўсё? Ці таксама перапужаліся, ці там ужо няма нічога чалавечнага? Яны таксама перапужаліся, таму што, наверное, яны не гэтага хацелі, гэта не было ў іх планах, і яны не ведалі, што рабіць, яны не адразу зрэагавалі, потым пачалі адчыняць дзверы, но Сцяпан не хацеў.
Ён хацеў давесці сябе вот да гэтага самагубства. Мабыць, не да самагубства, мабыць, я не ведаю, но гэта быў адчай. Адчай... Але вельмі цікава, што калі гэта здарылася, скорую выклікалі не міліцыянты, выклікалі людзі, якія прыйшлі да Сцяпана. А міліцыянты бо яны малі рацыю, яны, наверное, мабыць, маглі гэта зрабіць скарэй, чым людзі, але чамусьці выклікалі скорую людзі. 51 дзень у гэтак званай прэс-хаце. Вось тут вельмі важнае пытанне. Спадар Міхаэл, вы таксама, як чалавек, які прайшлі розныя этапы у сваім зняволенні, можа патлумачыце для нашых гледачоў, што такое прэс-хата, што гэта азначае 51 дзень? Здравствуйте. Пресс-хата классическая, она представляет из себя камеру размерами где-то 6 на 3,5 метра, которая изолирована акустически от окружающей среды, чтобы шумоподавление было полным. И внутри она оббита пористой резиной, чтобы осужденный, который подвергается пыткам, различным угрозам, физическому воздействию, не мог сам себя повредить, ударившись о стены либо другие острые предметы в этом помещении. Как правило, в пресс-хате орудуют заранее обученные этому сотрудники администрации, либо сотрудники КГБ, следственных органов, которые владеют приемами рукопашного боя, болевыми приемами. И задача пресс-хаты не нанести какие-то увечья человеку, чтобы его внешний вид остался в более-менее приемлемом состоянии, а именно с помощью болевых приемов, с помощью мучений, с помощью вот этих пыток добиться от человека признательных показаний своей вины, заведомо ложных показаний на невиновных людей, которые якобы участвовали, чтобы групповая преступная организация была раскрыта, и таким образом следственные органы получили больше премий, больше наград, звезд, ну и подобных поощрений. Ці вы асабіста таксама праходзілі праз гэтую прэс-хату? Нет, я особисто не проходил, но я сидел с осужденными в камерах, которые были в этих пресс-хатах. Они описали подробно обстановку в них, описали, что там происходит внутри. И между осужденными информация расходится мгновенно. Есть определенные каналы связи. И достаточно достоверная и логическая была информация по поводу действий сотрудников по принуждению осужденных признать свою вину. Якія гэта могуць быць катаванні? Пра што распавядалі? Прежде всего, это болевые приемы, в основном на ноги. То есть нога заворачивается максимально в коленном суставе назад, и на мышцу бедра становится ногой, либо другим каким-то предметом, который оказывает нестерпимую боль. Есть приемы такие, как ласточка, когда человека в наручниках приковывают к ногам и в таком положении поднимают от земли. Человек со временем под невыносимыми болями теряет самообладание, может признать все, что угодно, что ему скажут. И таким образом происходят пытки, издевательства и достижение своих целей заведомо ложных показаний. Я тоже подвергался подобным воздействиям, только психологически, потому что физически за мной был надзор со стороны правозащитников, со стороны адвокатов. Я в суде заявлял о пытках и издевательствах, которые надо мной и над другими осужденными проходили в ШИЗО. И поэтому администрация боялась со мной какие-то незаконные методы добывания доказательств производить.
Спадарыня Марына, а што казалі людзі, якія бачылі, як і вы, якія сталі сёння сведкай гэтага жудаснага здарэння, людзі, якія прыйшлі на суд, што гаварылі, якія былі рэакцыі? Наконт чаго? Наконт таго, што Ой. здарылася. Ну, это было жудасна, але ж калі Сцяпан ішоў да суда, было бачна, што ў яго сіняк на фінгал пад глазам, але не той фінгал, ну, які робіцца рукой, да? Бо рукой робіцца такі круглы фінгал, а ў яго фінгал, і быццам бы яго па галаве ударылі палкай, такі ён длінны. Вось. У яго была перабінтаваная левая рука, і ён так пацянуў, каб гэта было бачна. Відаць, я не ведаю, ці яго катавалі, і рука была пашкоджаная, ці ён сам спрабаваў, можа, пашкодзіць сябе, бо левая рука. Жудасныя падрабязнасці абсалютна пра палітвязня Сцяпана Латыпава, які сёння ў судзе ў Менску спрабаваў скончыць жыццё самагубствам, ужо пасля аперацыі знаходзіцца ў цяжкім, але стабільным стане. Будзем спадзявацца, спадарства, што будзе з ім усё ў парадку. А з намі на сувязі была спадарыня Марына, сведка гэтага здарэння, а таксама Міхаэл Жамчужны, былы палітвязень і праваабаронца. Дзякуй вам, спадарства, за гэтую размову. Хопіць забіваць уласны народ. З такімі словамі да тых, хто утрымлівае ўладу, звярнулася пасля гэтага здарэння і Святлана Тихановская. Уже целый год в Беларуси не было ни единого дня, за который режим не сломал бы судьбу невинного человека. Всю прошлую неделю мир сотрясала новость о захвате Романа Протасевича. Но в это же время в тюрьмах Беларуси пытали и продолжают пытать сотни, тысячи людей. 2 недели назад мы всей страной пережили гибель политзаключенного Витольда Ашурка. Неделю назад узнали о самоубийстве 17-летнего Дмитрия Стаховского, который не выдержал давления на допросах. А сегодня прямо в зале суда активист Степан Латыпов попытался перерезать себе горло, а затем и вены на руках. Его вынесли из суда без сознания, и мы не знаем, выживет ли Степан. Мы не знаем, выживут ли остальные заключенные и заложники. Но мы знаем, что это нужно прекратить немедленно. Хватит убивать наших детей. Хватит убивать наших родных. Хватит убивать собственный народ. Прекратите делать то, что отбирает у вас право зваться людьми. І вось, спадарства, гэта зварот Святланы Тихановскай, якая адрэагавала фактычна імгненна, амаль што праз гадзіну пасля здарэння з'явіўся гэты заклік. Хопіць забіваць, уласна, беларусаў. Хопіць знішчаць тых, каго ўвесь час знішчаюць. Тут размова ідзе не толькі пра вязніцы, але тое, што адбылося сёння з палітвязнем Сцяпанам Латыпавым, безумоўна, надзвычайнае здарэнне. А каб пра ўсё гэта як найменш людзі ведалі, трэба для тых, хто трымае ўладу, знішчаць незалежныя медыа. Яшчэ не так даўно мы гаварылі пра тое, што знішчаюць Тутбай, а вось цяпер ужо некаторы дзень мы гаворым пра тое, што ўзяліся і за Гродна Лайв. Спачатку быў затрыманы Алексей Шота, галоўны рэдактар Гродна Лайв, потым яго адпусцілі. Цяпер мы ведаем, што рэдактарка спецпраектаў Ірына Новік таксама затрыманая, яна знаходзіцца у зняволенні, чакае суда. Алексей Шота ўжо цяпер з намі на сувязі. Вітаю вас. Прывітанне. Спадару Алексей, што мы ведаем на дадзены момант пра Ірыну Новік? Якія апошнія падрабязнасці? Ну вось увечары яна была пасляабедзены час пераведзена ўжо з Рауса, пасля ўсіх пытанняў, складання пратаколаў у ізалятар, будзе чакаць суду. Завтра обязали передать материалы справы в суд, тому я не выключаю, что паслязаўтра суд уже отбудется. Ну, трое суток у іх есть, звычайна, на гэта. По гэтым артыкуле зараз уже пагражаю по новым караце нават суткі. Раней толькі штраф, теперь могуць быць суткі.
І мы гэта ведаючы, Ірына падрыхтавалася, яна пайшла на пытанне ў міліцыі ўжо з сабранымі рэчамі, і гэта была правильна падрыхтаваная. Зразумела, што няма ніякай падставы яе затрымліваць. Мы не збіраемся ўцякаць і так далей, але была выкарыстана гэтая мера змяшчэння ў ІЧУ. Калі затрымлівалі вас, таксама адбылася канфіскацыя носьбітаў інфармацыі. Па сутнасці, гэта хіба галоўнае, што цікавіла гэтак званых сілавікоў. Як сябе паводзілі з вамі? Што казалі? Ці ўсё адбывалася карэктна, калі так можна сказаць, у гэтай сітуацыі? Само затрыманне было максімальна некарэктным, бо это быў сапраўдны кіднэпінг. Просто пад'ехаў белы бус, выскачылі хлопцы такія дуже спартыўныя, мяне запалкалі ў бус, не называлі сябе. Але калі ўжо даставілі ў міліцыю, там было карэктна. Ну, калі лічыць карэктным тое, што трэба дастаць шнуркі з ботаў голым, папрысядаць, калі тебе ў камеру змяшчаюць. А далей не, сама размова і обшук, дакладней агляд у кватэры былі карэктныя, даволі культурна, нармальна з ними размаўлялі. Я это не буду сказвацца. Што датычыць вось гэтага інцыдэнту, ці гэта пачатак таго, што адбываецца з многімі незалежнымі рэсурсамі, ці Гродна Лайв пад сур'ёзнай пагрозай? Фактычна паўтараецца тое, што было ў студзені, калі до нас прыйшлі ў офіс, вынялі вялікую колькасць тэхнікі, невялікую суму грошай. Таксама тады, як я памятаю, за гэта было запісана нейкае відэа пра тое, што адбываецца ў нас перад трус у офісе. Артыкул той самы выкарыстаны, толькі гэтым разам па новым этапе могуць і суд кідаць, як я ўжо казаў. Акрамя таго, паколькі это на фільму будзе паўторна, я упэўнены, што будзе штраф большы. Калі было 400 базовых, то будет 500 базовых на фирму. Но это космичные гроши. То есть агулом, в принципе, коли будет штраф Ірыне на суток, то агульный штраф наблизится до 16 000 рублей. И я этого не выключаю. Ну, спроба такая экономичная нас забить, придушить. Якая таксама вельмі цяжкой можа быць, асабліва для рэгіянальных медыяў. Дзякую вам за гэты каментар. Алексей Шота, галоўны рэдактар Гродна Лайв. Нагадваю гаспадарству, што рэдактарка ад спецпраекта Ірына Новік затрыманая да суда. А на сённяшні дзень, паводле інфармацыі Беларускай асацыяцыі журналістаў, за кратамі ў Беларусі застаюцца 32 супрацоўнікі медыяў. Сярод іх і наша журналісткі Каця Андрэева і Даша Чульцова, а таксама іншыя людзі, датычныя да нашага каналу. Асуджаныя на 2 гады дзяўчыны ўжо 198 дзён у няволі. Па ініцыятыве Міністэрства культуры суседняй дзяржавы Літвы адбылася сустрэча з беларускімі незалежнымі журналістамі. З міністрам і віцэ-міністрам гэтага ведамства удзельнікі сустрэчы абмеркавалі сумеснае агульнае супрацоўніцтва, ідэю стварыць медыафонд, які дапаможа лягчэй адаптавацца беларусам, пытанні жыцця ў ізаляцыі і вакцынацыі. Па выніках сустрэчы наша карэспандэнтка Ганна Русінава паразмаўляла з міністрам культуры Літвы Сімонасам Каресам. Недаўнія дзеянні з боку Беларусі паказваюць, што журналісты з гэтай дзяржавы ў рэальнай небяспецы, і таму ўжо некалькі вашых супрацоўнікаў сродкаў масавай інфармацыі мы прытулілі тут, у Літве. А зараз узнікла ідэя іх запрасіць на размову, паведаміць, чым мы можам ім канкрэтна дапамагчы, даведацца пра іхныя праблемы і патрэбы, пра ўсё, што б яны хацелі ад нас атрымаць у якасці дапамогі на першы час. Мы абмеркавалі шмат рэчаў, як, напрыклад, ідэю стварэння невялікага гарантыйнага фонду для маладых людзей, якія прыязджаюць сюды з Беларусі. Мы таксама абмяркоўвалі вакцынацыю, ці, напрыклад, як зрабіць перыяд ізаляцыі карацейшым, калі людзі з Беларусі прыязджаюць у нашу краіну. І, зразумела, мы дзелімся нашым уласным досведам у гэтым кірунку. Мы шмат размаўлялі пра супрацоўніцтва. У нас таксама маюцца раёны ў Літве, дзе не толькі мы маглі б дапамагчы беларусам, але і яны нам. Таму, я думаю, гэтая сустрэча была вельмі плённай. Мы ўсе людзі проста абавязаныя разумець адно аднаго. Зараз Беларусь у бядзе, але хто ведае, можа ў адзін момант Літва апынецца ў падобнай сітуацыі. Мы ўсе змагаемся за свабоду, за свабодны мір, за свабоду слова. Але гэтая барацьба найбольш горача адбываецца зараз на Беларусі. Мы толькі хацім паказаць, што мы адкрытыя, і калі ў кагосьці ўзнікнуць якія-небудзь пытанні, будуць непакоіць нейкія праблемы, мы гатовыя абмяркоўваць гэта. Мы таксама раяліся наконт ідэі стварэння медыафонду. Напрыклад, мы можам планаваць нейкія стыпендыі для маладых людзей з Беларусі і пра сітуацыю з універсітэтамі. Як мы, напрыклад, можам дапамагчы лягчэй вывучаць літоўскую мову, зрабіць навучанне больш дасяжным.
прыгнем. І ўжо ёсць шмат канкрэтных прыкладаў. Невялікімі намаганнямі мы можам дасягнуць вялізных справаў. Акурат пра гэта і была дыскусія. У нашым рэгуляванні стасункаў стварэнне медыафонду гэта галоўная мэта на сёння, але зразумела, ёсць шмат іншых рэчаў, якія не падлягаюць канкрэтнай праграме. Нам трэба толькі зразумець комплекс праблемаў. І, канешне, у нас праходзяць дыскусіі ўнутры міністэрства. Гэтая сустрэча была толькі першую, але далёка не апошнюю, і ў найбліжэйшы час мы вернемся з канкрэтнымі прапановамі для людзей з Беларусі ў Літве. Нам толькі зараз трэба, каб рэальнае жыццё ў самой краіне стала лягчэйшым. Спадарства, я б хацеў нагадаць, што сёння вельмі важны дзень, дзень абароны правоў дзяцей. Самыя безабаронныя патрабуюць нашай дапамогі. Сёння Александр Лукашенко паказваў каляровыя фотаздымкі, які ён добры, як ён сустракае дзяцей. Міліцыянты пры гэтым паехалі ў некаторыя навучальныя установы і нават паказалі, як можна дзецям закласці кайданкі альбо пазабаўляцца са зброяй, што абсалютна многіх абурае і мяне таксама. Але ў гэтай сітуацыі таксама трэба памятаць пра тых дзяцей, якія часова застаюцца без бацькоў на волі. Іх бацькі палітвязні, якія знаходзяцца за кратамі, а таксама трэба памятаць пра тых дзяцей, якія знаходзяцца таксама ў якасці палітвязняў самыя за кратамі. І са мной у студыі цяпер спадарыня Ганна Коновалова, палітычная ўцякачка. Вітаю вас. А таксама спадарыня Ганна, бабуля дваіх унукаў, Івана і Анастасіі Ярашевічаў, бо маці і бацька знаходзяцца за кратамі. Сергей Ярашевіч з 2 кастрычніка атрымаў 5,5 гадоў узмоцненага рэжыму. Антаніна Коновалова з 6 верасня атрымала 5,5 гадоў калоніі. Як вы жывеце ў гэтай сітуацыі без сваіх дзяцей, а дзеці без бацькоў? Я хочу сказать, что я уехала со своими внуками и Калі ласка, выключце спакойна тэлефон. Калі ласка. Так, я уехала со своими внуками, но я хочу сказать, что мое сердце разделено на 2 части. Одна часть у меня находится с моей дочерью, а вторая часть у меня здесь. И болит совершенно одинаково. Совершенно одинаково. Просто здесь я немножко спокойнее. Внуки у меня на глазах, а что делается с моим ребенком, я как бы только могу догадываться. У нас односторонняя связь, и то не напрямую. Я не могу ей ни написать, ни получить от нее ответа. Просто в неведении. Драматычная сітуацыя. Зрэшты, Насці 4 гады, Івану 6. Яны таксама прыйшлі спадарства да нас, знаходзяцца ў нашай рэдакцыі ў гэтыя хвіліны, а у мінулую нядзелю яны былі на акцыі беларусаў у Варшаве, і мы запыталіся ў іх, што яны памятаюць пра маму і тату. Давайте послухаем. Я памятаю, что мама, она красивая, очень красивая. И ласковая. И очень, она как и я почти вообще-то. И помню, что она я красивее. Спасала страну. И папа наш спасал страну. И они герои вдвоем, мама и папа. Дзеці ўсё разумеюць. Да, дети все понимают. Дети пережили 2 обыска. Один обыск был у нас с вооруженными людьми. То есть они знают, как выглядит вооруженный солдат. И они знают, как это все происходит. Калі мы сёння і вы сёння таксама назіраеце за гэтымі фотаздымкамі, якія паказвае міліцыя, калі дзецям закладаюць кайданкі, калі дзецям даюць зброю, калі дзецям садзяць дзяцей у міліцэйскую машыну, гэта што за такая забава? Як вы на гэта на ўсё рэагуеце? Я вообще не понимаю, как можно ходить с этим в школы, там, где дети. У детей должно быть детство. Я как бы очень негативно к этому отношусь.
Вы асабіста, напэўна, усімі магчымасцямі спрабуеце стварыць для сваіх унукаў гэтае дзяцінства, але як гэта выглядае? Ці дзеці ўзгадваюць, плачуць, сумуюць па бацьках? Они не плачут. Они изначально не плакали. Когда даже я им сказала, единственное, что после приговора Тоня пишет им открыточки такие, пересылает, и после приговора она написала, что она не может с вами быть с ними рядом, надо немножко потерпеть. И Ваня, еще бы минуточку, и он заплакал. Мне пришлось перевести разговор в другую тему, что немножко потерпим, что делать. Но они все понимают. Дзецям, напэўна, вы ўвесь час тлумачыце, вы імі займаецеся, але вы як самі спраўляецеся з гэтым усім? У меня другого выхода нет от слова совсем. У меня 2 маленьких детей, которые хотят, чтобы мама и папа были рядом. Калі б вы засталіся ў Беларусі, то дзяцей маглі б забраць? Их бы забрали однозначно. Их бы забрали. То бок для вас гэта быў выбар, альбо вы з'язджаеце разам з дзецьмі, альбо дзяцей проста забіраюць. Вы знаете, когда я уезжала, я не думала о них. Я больше думала о дочери. Потому что давление шло такое посредством детей, что однозначно мне надо было сначала спасать дочь. А уже заодно потом получилось так, что... Хотя я же все знала. Я все знала, что нас ждет, если мы останемся. Через что пройти придется детям. И как нам придется бороться с этим. Поэтому мы уехали в одночасье. Когда-то в 2010 году об этом очень хорошо рассказала Ирина Халип. Я ей очень за это благодарна. Распавяла, як здзекваліся над іх сынам таксама. І мы назіраем таксама жахлівыя рэчы. Ні дарослыя, ні дзеці не стрымліваюць прадстаўнікоў гэтай сістэмы. Што б вы хацелі сказаць гэтым катам, хто разбурае сем'і і знішчае шчасце дзяцей? Ці да іх яшчэ штосьці можна казаць? Что касается именно нашего дела, которое коснулось нашей семьи, я хочу сказать, что там бесполезно докричаться до следователей, которые похожи на сказочников, вот это все сочинили. Хочется иногда спросить, где ваш профессионализм? Куда вы его дели? Судьи о чем думают? Но я бы хотела обратиться к тем людям, которые рассматривают апелляции. Подумайте еще раз, прежде чем что-то принять. Загляните в глаза любого человека, даже вот моих детей. И посмотрите, как им плохо без мамы и без папы. Ці ёсць такія моманты, калі дзеці прыходзяць да вас і кажуць, што хочуць да бацькоў, ці штосьці ўзгадваюць? Нет. То, что хотят к маме и папе, нет, они ждут. У них, я не знаю, как-то в подсознании это или где, что они просто ждут. Они ждут, когда приедут мама и папа. Что надо немножко подождать. Но такое, что Ваня у меня, допустим, он больше старше, он старше, он более понимает. И он с утра приходит, садится ко мне на руки, и: бабуля, погладь меня. Я не мама. Как бы я не могу дать то, что ему может дать настоящая мама. Но я стараюсь. Ці дастаткова дапамогі для вас, ці дастаткова салідарнасці? Як выглядае вашае жыццё? Бо давялося кінуць, па сутнасці, ўсё і пачынаць усё спачатку. Конечно, мы бросили все. Мы бросили бизнес, мы бросили дом, мы бросили... все осталось там. Но я хочу сказать, мы увезли самое дорогое, что есть в нашей семье. Мы увезли малышей. И я хочу сказать, может, дочь моя когда-нибудь увидит этот репортаж или что, я хочу сказать, что я ей обещаю, что я сделаю все, чтобы ее дети были счастливыми, чтобы они выросли настоящими белорусами, чтобы они были самыми умными, самыми вежливыми, мужественными и настоящими бойцами.
Мяркую, што у вас гэта атрымаецца. Дзякую вам за гэтую размову і жадаем ад усяго Белсату вялікай вытрымкі, бо яна будзе вельмі патрэбная. Спадарыня Ганна Канавалова, палітычная усякачка, дачка якой Антаніна Канавалова атрымала 5 з паловай гадоў калоніі, муж Антаніны Сергей Ярашевіч 5 з паловай гадоў узмоцненага рэжыму, ну і двое дзяцей, Насця і Іван, 4 і 6 гадоў. Адпаведна, спадарыня Ганна займаецца імі. Дзякуй вам за тое, што вы робіце, і дзякуй за гэтую размову. Міжнародны дзень абароны дзяцей. З гэтай нагоды ў нашай праграме размова віленскага карэспандэнта Белсату Ганны Русінавай з дзіцячым псіхолагам Інай Трусавай. Спадарыня Іне самой давялося прайсці праз акрэсціна, і яна цудоўна адчувае, як на псіхіцы дзяцей адбіваецца пратэставы рух на Беларусі. Размову пачалі з трагедыі самазабойства, да якога следчыя давялі 17-гадовага фігуранта справы аб масавых беспарадках з метра Стахоўскага. Конечно, он вырос без родителей в определенных условиях детского дома, да, где были многие процессы искусственно сформированы. Да, то есть он не выходил во внешнюю среду, то есть он, скажем так, не было такого широкого социума и общения, и опыта жизненного, да, для того, чтобы справиться с проблемой. Он жил с одними и теми же ребятами, он общался с одними и теми же педагогами. Здесь он очутился еще один на один с теми силовиками, которые психологически травмируют. У них задача зомбировать, травмировать и выбить необходимые для них показания. И детская психика неподготовленного молодого человека, у которого нет родных и близких, к которым он мог бы прийти, ожидать от них поддержки. Да? То есть он очутился в ситуации, в ловушке, собственной эмоциональной ловушке, потому что это было у него впереди пустота. У него не было, это была ситуация безнадежности. У ребенка нету столько способов вынесения вовне вот этой боли. И если еще, не дай бог, у него нету рядом с кем поделиться, то он всю эту боль он будет держать внутри себя, да, и с ней не справиться, просто потому что у него нету еще ни моральных, ни физических, ни эмоциональных сил, потому что его психика еще не сформирована. Вообще, по статистике общемировой, вот именно подростковый возраст, пубертантный, он опасен тем, что у ребенка идет такое состояние, когда вот, ну, покажу на руках, ум вот здесь, да, а эмоции вот здесь. И вот в этот период вот этого диссонанса дети очень подвержены любым эмоциональным стрессам. Суицидальный риск повышается на 99%. Если у нас есть, допустим, в Беларуси определенная статистика, и был период, когда суициды, они обычно, там это осень, весна, обострение. Но сейчас, я думаю, эту статистику не ведут, к сожалению, потому что это будет подтверждение вот этим страшным действием режима. Но то, что сейчас происходит, и я думаю, что через лет 10 мы узнаем о страшнейших последствиях вот этого поколения, которым сейчас 9, 10, 13, 15 лет, что они пережили вместе со своими родителями, а этих последствиях, которые скажутся на их психике, мы узнаем уже в их созданных вновь семьях, или через лет 10-15 мы узнаем, когда с этими людьми могут происходить психосоматические вопросы со здоровьем. Если взрослый человек уже имеет, ну, какой-то опыт жизненный, и он может справляться, плюс психотерапию пройдет активную, то потом, скорее всего, уже без медикаментозного вмешательства, да, без фармакологии ребенок этот не сможет уже справляться с трудностями и проблемами. И самое опасное не только для его жизни, но и для жизни всех тех, кто попадет в его окружение, потому что у него будут постоянные страхи, да, у него будет возврат к прошлому пережитому негативному опыту. И это скажется уже на генетическом уровне, на будущем поколении, которое будет рождено в его семье. История циклична. И эти события происходят всегда, потому что всегда есть люди, которые хотят жить свободно, и всегда есть люди, которые привыкли к власти, да, к тирании. Те, кто, достигнув некого уровня социального статуса и социальных благ, перестает адекватно воспринимать свое положение. Поэтому в данном случае необходимо детям доносить не только как психологу, да, но здесь очень важно, чтобы детям родители на каждом семейном вот совете, да, рассказывали о тех событиях, которые были раньше. И с чем была раньше связана революция, и к чему она приводила. Вот то, что происходит сейчас у нас, это революционные действия. Но
последствия, я имею в виду, которые ведут после того, когда люди высказывают свое мнение, здесь невозможно родителям рассказать о том, что насилие – это помощник. Да? То есть насилие неприемлемо, и детям тоже нужно об этом рассказывать, что есть свобода слова и свобода выбора политического и правового, а есть процессы, которые, ну, скажем так, те процессы, которые ущемляют права человека и влекут за собой вот такие тяжелые последствия. А мы, спадарства, змяняем тэму на эканамічную. Ужо цяпер на сувязі вядомы эканаміст з даследчага цэнтру Мізеса Ярослав Романчук. Вітаю вас. Привітання, добрый вечер. Спадару Ярослав, Александр Лукашенко хваліцца, што атрымае ад Пуціна 500 мільёнаў долараў і ніякія санкцыі не страшныя, бо Расія дапаможа. Ці ў стане сёння Расія дапамагчы сапраўды? Ну, гэтыя 500 мільёнаў даляраў гэта тое, што абяцаў Пуцін яшчэ напрыканцы мінулага года, нічога новага няма. Больш таго, тыя кампенсацыйныя механізмы, якія маглі бы быць абмяркоўваны, іх ввогуле няма. Ось, притым пашыраецца дэфіцыт беларускага бюджэта ўжо на 50% за 4 месяцы. Даўгі растуць, унутраны доўг таксама расце. Незразумела, што будзе з нафтай, нафтапрадуктамі, якія пастаўкі будуць. Так што гэта проста спроба заспакоіць беларускую номенклатуру і чырвоных дырэктароў, быццам бацька зноў дамовіўся. 3 чэрвеня пачынаюць дзейнічаць амерыканскія санкцыі. Таксама еўразвяз вельмі сур'ёзна. Тут на ўласнае жаданне Менску узяўся за Беларусь. Вось гэты момант вельмі важны. Ці тут Расія зможа, як ізноў жа Александр Лукашенко анансуе, адказаць на гэтыя санкцыі заходнія? Ведаеце, тое, што мы бачым апошнія дні, вось заява Ангелі Меркель наконт таго, што трэба кропкавыя санкцыі, а не сектаральныя. Нейкім чынам вось тое, што адбылося адразу пасля інцыдэнта з самалётам, яно было вось вельмі такое, было шмат пагроз. Так. А сёння мы бачым, што ўжо больш прагматыкі, больш рэалпалітыкі. Нават калі беларускія амерыканскія санкцыі уступяць у сілу, нагадаю, што, напрыклад, адно з прадпрыемства, якое там было, Нафтана, ўжо перайменована, ён уже інакш называецца, з іншым складам учредителей. І вось што будзе, ці гэта будзе пад санкцыямі, ці не, мы не ведаем. Тым больш не ведаем, ці будуць пад санкцыямі тыя расійскія кампаніі, якія будуць супрацоўнічаць з беларускімі. Так што шмат было пагроз, але да канкрэтных дзеянняў і рашэнняў яшчэ не дайшло. Таму Лукашенко, можа, ведаючы, як будзе працягвацца сітуацыя з санкцыямі, перамовы з еўразвязам, можа быць, Пуцін таксама сказаў яму наконт таго, што і з Байденам дамовіцца, ён стараецца рабіць выгляд, што ўсё добра, ўсё пад кантролем. Але ці пад кантролем авіякампанія «Белавія», ці гэта канец беларускіх авіялініяў? Канец авіялініяў, як мы іх ведалі дагэтуль. Безумоўна, гэта банкрут, і тыя забавязкі, якія ў нее ёсць, недзе там з 300-400 мільёнаў даляраў, новыя самалёты, ввогуле ўся інфраструктура авіяцыйнага транспарту і пасажырскага, перш за ўсё, яна пад пагрозай, і тут можа быць уведзены нейкі там план уратавання. Безумоўна, палёты на Крым, палёты там у Расію не дапамогуць. Таму я думаю, што будзе Белавія атрымае шмат грошаў з бюджэту, можа быць нейкія там аблігацыі, можа, напрыклад, запрапануюць расійскаму боку выкупіць частку нацыянальнага аэрапорту альбо Белавія, так альбо інакш. Я не думаю, што беларускія ўлады пойдуць на банкротства, нават калі яны возьмуць яшчэ там гэтыя 300-400 мільёнаў даляраў у доўг з дэпазітаў насельніцтва, яны будуць усё рабіць, каб паказаць захаду і номенклатуры людзям, што вось мы трымаем удар. Але пры гэтым цэны растуць, і людзі хіба лепш ведаюць за номенклатуру, як гэта выглядае. Спадару Ярослаў, палёты ў Крым, якія загадаў распрацаваць Александр Лукашенко, гэта па сутнасці можа быць крокам да прызнання Крыма за Расіяй, чаго Александр Лукашенко яшчэ не зрабіў. Ці гэта можа азначаць чарговы удар эканамічны таксама? Ведаеце, я думаю, што Лукашенко робіць усё, каб сёння падняць цану прызнання гэтага Крыму.
Мы бачым, што з Украіны пачалася паўнавартасная гандлёвая вайна. Мы бачым, што гэта ўжо пайшлі нафтапрадукты, электраэнергія, і тавары, і спісы вось складаюцца. Гэта вельмі сур'ёзна, вельмі шкада, што другі па вазе партнер Беларусі сёння трапіў менавіта вось у такую няміласць да Александра Лукашэнкі. І, безумоўна, калі вось гэта пойдзе так далей, Лукашенко кажа, ну, бачце, вось я прызнаў, знешняя палітыка я прымаю Крамля, дайце мне за гэта крэдытаў, рэструктуруйте крэдыты, якія ёсць. Но, безумоўна, пусціце на расійскі рынок энерганосьбітаў, таму што я без яго не спраўлюся. І вось такім чынам ён перакладвае тыя хібы, якія былі зроблены пры будаўніцтве БелАЭС на расійскі бок. І тут толькі адно пытанне, ці Пуцін дамовіцца, ці пагодзіцца менавіта на такі гешэфт, ці не? І гэтае пытанне, напэўна, будзе 16 чэрвеня гучаць на сустрэчы з прэзідэнтам ЗША Джо Байденам. Дзякуй вам за гэтую размову. Ярослаў Раманчук, эканаміст з даследчага цэнтру Мізеса, быў маім і спадарства госцем. А Святлана Ціхановская тым часам завершыла напярэдадні візіт у Таллін. Адбыліся сустрэчы на найвышэйшым узроўні, а таксама прагляд спектакля Мікалая Халезіна «РР-403» аб трагічных падзеях у нашай краіне. На месцы працавала наша карэспандэнтка Аліна Коўшык, якая паразмаўляла з прэзідэнткай Эстоніі Карсці Калюлайт. Спадарыня прэзідэнт, шчыра дзякуй за тое, што пагадзіліся на інтэрв'ю. Гэта вялікі гонар для нас. Я таксама радая з вами паразмаўляць. Думаю, сёння быў вельмі кранальны дзень для ўсіх эстонцаў, якія адчуваюць моцную еднасць з беларускім народам. Для нас гэта таксама быў асаблівы дзень, таму што столькі ўвагі было нададзена беларускім пытанням з вашага боку. Чаму Беларусь настолькі важная для эстонцаў? Моя бабуля правяла 9 гадоў у сталінскім гулагу. Палова маёй сям'і была выгнаная з Эстоніі і ніколі не вярнулася. Такая гісторыя ёсць у кожнай сям'і. І гэтая гісторыя прыгнёту, цяжкіх часоў, смерці, жалобы і галечы наша агульная. Мы здолелі ўцячы праз вузкае акно магчымасцяў, якое адчынілася ў 90-е. Цяпер мы сябры Еўрапейскага звязу і НАТО. І для нас было б абсалютна непрымальным з маральнага пункту гледжання, вобразна кажучы, закрыць дзверы аўтобуса і з'ехаць, забыўшыся пра тых, хто не здолеў скарыстацца гэтай магчымасцю. І цяпер робіць усё, каб кампенсаваць страчаны час. Як я ўжо падкрэслівала сёння і неаднаразова, мы заўжды думалі, што незалежнасць азначае свабоду, але мы зразумелі, што, на жаль, гэта не так. Беларусы зразумелі, што за свабоду трэба змагацца і што гэтая барацьба можа быць даволі працяглай. Сёння вы шмат казалі пра санкцыі. Што можа зрабіць Эстонія, каб прыспешыць увядзенне сур'ёзных санкцыяў у ЕС? Як мы бачым, апошнія дзеянні Брусэля зусім не такія рашучыя, як хацелі б беларусы. Гэта сапраўды так. Людзі ў заходняй Еўропе вельмі часта не разумеюць, што значыць жыць у таталітарным рэжыме. Напрыклад, калі я заклікала да закрыцця межаў, таксама і наземных, яны сказалі, што тады беларусы не змогуць уцячы пры неабходнасці. Але ад гэтага рэжыму і так немагчыма уцячы. Гэтыя межы толькі здаюцца адкрытымі, бо выехаць і уехаць можна толькі тады, калі табе дазволяць. Менавіта так выглядае сітуацыя цяпер. І таму, якімі б ні былі санкцыі, яны будуць ствараць бадай толькі некалькі працэнтаў ад тых цяжкасцяў, з якімі беларусы сутыкаюцца сёння. Але менавіта яны маглі б рэальна паўплываць на сітуацыю. З іншага боку, мы ведаем, што часта патрабуецца шмат часу, каб санкцыі пацягнулі за сабой нейкую рэакцыю. А людзі вельмі нецярплівы. Яны, напрыклад, пытаюцца, чаго мы дасягнулі тым, што ўтрымліваем санкцыі ў дачыненні да акупаванага Крыма. Тады я нагадваю пра тыя 50 гадоў, калі падчас халоднай вайны краіны Балты былі акупаванымі. І кожны памятаў пра гэта. Мы павінны быць цвёрдымі. І нават калі наша нецярплівасць прымушае нас думаць, што санкцыямі мы нічога не даб'емся, мы павінны захоўваць цярплівасць і стаяць на сваім. Але сапраўды цяжка глядзець людзям у вочы, ведаючы, што не можаш змяніць сітуацыю ўжо сёння, хоць і вельмі хочаш. Як казала сёння Святлана Ціхановская, беларусы ўжо і так пакутаюць, нават без санкцый, таму мы не можам сказаць людзям, пра санкцыі вы будзеце пакутаваць яшчэ больш.
Я думаю, што гэта не будзе выглядаць менавіта так. Я спадзяюся, што 4-ты пакет санкцый ударыць менавіта па тых людзях, якія змаглі ўзбагаціцца дзякуючы супрацоўніцтву з рэжымам. Таму гэтых грошаў беларускі народ так і не ўбачыць. Я не думаю, што людзі будуць яшчэ больш пакутаваць ад санкцый у эканамічным сэнсе. Але калі мы змусім рэжым пайсці на саступкі ў справе палітзняволеных, думаю, беларускі народ гэта высока ацэніць. Яшчэ адзін важны момант – вашае старшынства ў Радзе бяспекі ААН. Які ў вас план на гэтае старшынства і што вы маглі б зрабіць для Беларусі? Мы пільна сочым за сітуацыяй і ўздымаем беларускае пытанне пры кожнай нагодзе. Але мы павінны граць па правілах Рады бяспекі. У нас ёсць афіцыйны першасны парадак дня. І каб узняць нейкае пытанне, яшчэ 10 краін павінны яго падтрымаць. А ў Радзе бяспекі шмат краін, якія жадаюць прытрымлівацца асноўных прынцыпаў. Большасць краін сябраў ОАН маленькія, і міжнароднае права разам з правамі чалавека – гэта адзіная ядзерная зброя, якая ў нас ёсць. Якія вашы ўражанні ад пастаноўкі? Ці спадабалася вам? Што вы адчулі? Я хвалявалася, як будзе пачувацца Святлана, якая сядзела побач са мной, бо асабіста мне было вельмі цяжка гэта глядзець. Тыдзень таму я глядзела іншую п'есу на тэму Другой сусветнай вайны. І нават тыя падзеі адчуваліся вельмі блізкімі. А тут усё было як соль на свежыя раны. Таму я хвалявалася за беларусаў, якія былі ў зале. У нашай краіне менавіта дзеячы культуры гучней за ўсё кажуць пра правы чалавека, нават у глобальным сэнсе. Таму я даверылася ім. І думаю, Святлана Ціхановская таксама ўрэшце рэшт зразумела іх мэту. Мне падалося, што ў выніку ёй спадабалася. Думаю, мы будзем працягваць дзейнічаць у тым жа кірунку. Калі б культурніцкая супольнасць усёй Еўропы рабіла тое, што сёння зрабіў тэатр Ваба-Лава, упэўненыя, больш еўрапейцаў ведала пра змаганне беларускага народа. Святлана Ціхановская не спыняе сваю працу. Учора ў Таліне, сёння ўжо у Вільні, і пад яе патранатам адбываецца канферэнцыя «Дэмакратычныя выбары дзеля вырашэння палітычнага крызісу ў Беларусі», а таксама адбылася вельмі важная сустрэча з амерыканскімі сенатарамі, і ўжо вядома, што ёсць запрашэнне ў Вашынгтон. Пра падрабязнасці запытаем у Валерыя Кавалеўскага, прадстаўніка Святланы Ціхановскай па міжнародных справах, які ўжо цяпер на відэасувязі з Вільні. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Валер, якія падрабязнасці пра гэты візіт, бо ён быў чаканы, спадзяваны, і што мы ведаем на гэты момант? Так, безумоўна, сёння Святлана Ціхановская сустрэлася з 3 амерыканскімі сенатарамі. Яны прылецелі ў Вільню адмыслова, каб сустрэцца з ёй. Яны зараз знаходзяцца ў турнэ па ўсходняй Еўропе, і яны, ведаючы пра гэта, вырашылі спыніцца літаральна на некалькі гадзін у Вільнюсе для таго, каб правесці перамовы са Святланай Ціхановскай. Таксама яны завіталі ў МЗС Літвы для таго, каб абмеркаваць менавіта беларускую праблематыку. 3 сенатары, гэта Джин Шахін, Мерфі і Портман, сустрэліся ў аэрапорце для таго, каб абмеркаваць тое, што адбываецца сёння ў Беларусі, той стан рэчаў, які мы назіраем за апошнія тыдні, асабліва пасля таго, як беларускія ўлады захапілі пасажырскі рэйс авіякампаніі Ryanair. Таксама мы абмеркавалі пытанне таго, якім чынам Злучаныя Штаты і міжнародная супольнасць увогуле можа ўплываць на сітуацыю. Адказ самы першы – гэта ціск. Гэта эканамічны, палітычны ціск, гэта падтрымка грамадзянскай супольнасцю, падтрымка незалежных медыя, якія насамрэч сталі на перадавой гэтай атакі, нападу рэжыма, яго рэакцыі на рэвалюцыйную сітуацыю ў Беларусі. Сенатары пацвердзілі запрашэнне на слуханні ў Сенацкім камітэце па міжнародных адносінах, якія адбудуцца 9 чэрвеня. І гэта будзе адно з тых мерапрыемстваў па ўзаемадзеянні Святланы Ціхановскай і амерыканскага боку для таго, каб высветліць, якія яшчэ захады могуць быць зроблены. У найбліжэйшыя тыдні мы паведамім дадатковыя дэталі пра тое, што мы можам рабіць, што плануецца на гэтым кірунку.
А што датычыць вось гэтага запрашэння, тое, што з'явілася ўжо ў медыях, запрашэння ў Вашынгтон, ці ёсць нейкія дэталі ўжо, ці пакуль яшчэ рана пра гэта гаварыць? Я б сказаў, што было сапраўды запрашэнне для візіту ў Вашынгтон, прыехаць туды асабіста Святлане Ціхановскай і асабіста выступіць перад камітэтам па міжнародных дачыненнях Сената. Аднак праз тое, што менавіта на гэтыя даты запланавана паездка ў Чэхію, вырашана было перавесці гэты выступ у рэжым онлайн. Таму выступленне адбудзецца такім чынам, што да асабістага прыезду ў Злучаныя Штаты і ў сталіцу Злучаных Штатаў, то гэтае пытанне будзе вырашацца цягам наступных тыдняў. Думаю, што вельмі хутка мы зможам паведаміць нейкія новыя падрабязнасці пра гэта. Яшчэ вельмі важны момант у кантэксце Злучаных Штатаў. Сустрэча ў Жэневе 16 чэрвеня прэзідэнтаў Байдена і Пуціна. Ці на гэтую сустрэчу атрымаецца нейкім чынам таксама далучыць прадстаўніка беларускай дэмакратычнай супольнасці? Мы так не ставім пакуль пытанне, і на наш погляд, магчыма, яно было б не вельмі дарэчы, бо ўсё ж такі это сустрэча двух лідараў. Так, сапраўды, пытанне беларускае там будзе ўздымацца, пра гэта паведаміў Белы дом, але якім чынам выглядала б там прысутнасць Святланы Ціхановскай, я думаю, што гэта магло б быць такім не вельмі зручным момантам, улічваючы, што расійскі бок афіцыйна разглядае Святлану Ціхановскую як злачынцу. Яна вышуку фактычна ў Расійскай Федэрацыі. Замест гэта, тое, што мы зараз робім, тое, над чым мы працуем, гэта запрашэнне Святланы Ціхановскай на саміт Вялікай сямёркі. Гэта тое месца, дзе збяруцца лідары дэмакратычных краін, найбуйнейшых эканомік свету. І гэта тое месца, дзе сапраўды яе ўдзел, яе прысутнасць, яе камунікацыі з лідарамі гэтых краін былі абсалютна дарэчы. Мы рухаемся ў гэтым кірунку. Ведаем ужо пра тое, што ініцыятыву падтрымаў прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон. Чакаем, якая будзе рэакцыя ад іншых краін, але это тое, што мы робім на штодзённай аснове. Я б яшчэ дадаў, дарэчы, што сёння Святлана Ціхановская сустрэлася з дарадцам польскага прэзідэнта Анджея Дуды па палітычных пытаннях і з кіраўніком бюро па нацыянальнай бяспецы. Яны таксама адмыслова завіталі ў офіс Святланы Ціхановскай для таго, каб правесці сустрэчу. Напрыканцы дня па ініцыятыве аўстрыйскага боку адбыўся тэлефонны званок канцлера Аўстрыі Себасцьяна Курца, на якім ён таксама вельмі дапытваўся пра тое, што адбываецца ў Беларусі, якая сітуацыя і што яшчэ Аўстрыя можа зрабіць. Заміж іншага, ён запрасіў Святлану Ціхановскую наведаць эканамічны форум у Вахау, які адбудзецца пасярэдзіне чэрвеня. Гэта было асабістае запрашэнне з вуснаў самого канцлера. І пабачым, ці атрымаецца туды паехаць, зноў жа праз перагружаны графік паездак Святланы Ціхановскай. Гэта яшчэ пад пытаннем, але бачна тая зацікаўленасць, якую выказвае Себасцьян Курц у беларускім пытанні, яна становіцца ўжо асабістай. Спадар Валер, я б хацеў дапытаць яшчэ пра гэты саміт Вялікай сямёркі, бо застаецца мала часу, а саміт праз 1,5 тыдні фактычна. Я пытаўся таксама ў размове з амбасадаркай ЗША ў Беларусі Джулі Фішер, задаваў гэтае пытанне, ці ЗША падтрымае ў гэтым кірунку. Яна адказала, што ЗША будуць глядзець, як гаспадар адрэагуе. Гэта азначае Вялікая Брытанія. Ці з Вялікай Брытаніі, апроч прэзідэнта Макрона французскага, ідуць нейкія сігналы? Так, безумоўна, такія сігналы ёсць. Яны станоўчыя. Калі мы зможам расшыфраваць гэтыя сігналы і зможам вам паведаміць, то гэта, безумоўна, будзе ў публічнай прасторы адразу ж. Што датычыць вось гэтай сустрэчы, якая адбылася Лукашэнкі з Пуціным у штабе, у кабінеце Святланы Ціхановскай, занепакоеныя гэтым спатканнем і вынікамі таго, што мы пачулі, прынамсі, у публічнай прасторы? Кожны раз, калі Лукашенко сустракаецца з Пуціным, гэта нагода для занепакоенасці.
перш за ўсё таму, што гэтыя перамовы праходзяць настолькі непразрыста, настолькі незразумела, мы атрымліваем мінімум інфармацыі. І рэжым Лукашэнкі і адміністрацыя Пуціна адрозніваюцца тым, што яны выдаюць вельмі мала інфармацыю, вельмі скупую інфармацыю. Абедзве аўтарытарныя сістэмы досыць непразрыстыя. Аднак тыя вынікі, якія былі заявлены беларускім бокам пра тое, што дамовіліся пра рэйсы і гэта не зусім адпавядае прэзідэнцкаму ўзроўню, каб дамаўляцца пра такія пытанні. Пацверджаны $500 мільёнаў крэдыту для Беларусі, гэта таксама тая рэч, якая ўжо была даволі давно вядомая, і я не думаю, што гэта стала значнай навіной. Таму мы бачым, з аднаго боку, выклікае гэта занепакоенасць, безумоўна, але бачым таксама, што вынікі досыць сціплыя. Выглядае на тое, што расійскі бок не ўпэўнены ў тым, якім чынам рэагаваць на сітуацыю Беларусі. Яны прызнаюць, што ёсць крызіс у Беларусі, разам з тым яны не маюць нейкіх прымальных інструментаў для таго, каб гэты крызіс урэгуляваць, для таго, каб не згубіць свае пазіцыі ў Беларусі. Напэўна, і Александр Лукашенко, і дэмакратычная супольнасць будуць вельмі уважліва сачыць і чакаць вынікаў 16 чэрвеня, бо гэта сустрэча можа быць лёсавызначальнай для Беларусі. Дзякую вам за гэтую размову. Валер Кавалеўскі, кіраўнік штабу Святланы Ціханаўскай, быў з намі на сувязі спадарства з Вільні. А абавязковы пункт праграмы падчас афіцыйных візітаў Святланы Ціханаўскай – гэта сустрэча з беларускай дыяспарай. У Эстоніі беларусы зладзілі неардынарную сустрэчу для прэзідэнткі. Так яны упэўнена называюць Святлану. Як жывуць беларусы Эстоніі, што робяць і пра што мараць ужо цяпер. А я, Сергей Пацасонны, дзякую за сёння. Да сустрэчы ў студыі Белсат ужо заўтра. В любом моем визите это самая приятная часть и самая трогательная, потому что для меня общение с белорусами вообще самое важное, что может быть. И я подпитываюсь энергетикой людей, потому что ситуация такая, когда постоянно на стрессе, и вот такое общение дарит мне немножко больше сил. Встреча с нашим президентом, с президентом Беларуси, и я очень жду времени, когда и она, и все мы сможем вернуться в Минск. Белорусский бизнес и стартапы поддерживают Светлану Тихановскую, и мы верим в то, что она скоро сможет стать настоящим президентом в полном смысле этого слова. У нас есть Волга на Мае, это наша некоммерческая организация. Мы встречаемся с ребятами, мы организовываем различные акции, мы делаем различные перформансы, мы помогаем друг другу по возможности. Идея грузовика заключается в том, что Беларусь – это место, где мы не можем говорить, это место, где наша в целом вся страна полна ран. И это и залепленные рты, и наши раны, и в целом вся такая опасная зона, как то, что сейчас из себя представляет Беларусь. Наклейки, на которых написали самую важную информацию событий, которые происходят в Беларуси. Также мы всю эту информацию опубликовали на сайте, и каждый человек, который сюда приходит посмотреть на сам арт-объект, он может отсканировать QR-код и, соответственно, перейти на сайт, где он узнает более детальную подробную. Беларус, як ты адчуваеш себя, не дзе ты знаходзішся ў якісьці час. Так мы сустракаемся тут і знаходзім адзін аднаго, і гэта вельмі лёгка, таму што мы все, я спадзяюся, адчуваем сябе беларусамі. Мы все аб'ядналіся, мы знайшлі адзін аднаго, мы пазнаёміліся. Зараз мы ўсе сябры, мы працуем разам, мы ладзім гэтыя акцыі, мы адчуваем адзін аднаго. Мы заўсёды ведаем, што мы падтрымка. Балтыйскі ланцуг – это была стыхійная акцыя. На фоне ўсяго таго, што адбывалася ў Беларусі, таго, што адбывалася ў мяне ў галаве.
Вітаю, шановнае спадарства, з вами Ярослаў Сцешык, у эфіры «Аб'ектыў». У Салігорску зноўку адбылася аварыя. На 4-м рудаўпраўленні Беларускалію абрынулася шахта дымаходу, але, на шчасце, гэтым разам ніхто не пацярпеў. А што яшчэ сёння ў навінах? Заявіў пра катаванні ў турме і паспрабаваў забіць сябе. Мы видели, как из его горла лилась кровь, и он держал двери ногой, чтобы ее не смогли открыть. Лёс палітвязня Степана Латыпова. Это был видео вооруженного захвата, это загородный дом, и это все видели дети. Дети под ударом диктатуры. И папа наш спасал страну, и они герои. Лукономика под санкциями. У Беларуси нет ресурсов идти в одиночку в противоположную сторону от цивилизованного мира, а у России на данный момент эти ресурсы есть. Сённяшняе выданне мы мусім пачаць з трагічнай і шакавальнай навіны. Палітвязень Степан Латыпаў паспрабаваў забіць сябе проста ў зале суда, а перад гэтым распавёў пра катаванні ў турме ды пра пагрозы пасадзіць ягоных сваякоў і суседзяў, калі не дасць прызнальных паказанняў. Яго ўводзілі ў стан штучнай комы, медыкам забаранілі каментаваць акалічнасці. Але чыноўнікі з Міністэрства аховы здароўя заяўляюць, што Степан Латыпаў прыйшоў у прытомнасць пасля наркозу, цяпер ягонаму жыццю нічога не пагражае. Падрабязней Надзея Бельская. На гэтых кадрах абаронца муралу на плошчы пераменаў Степан Латыпаў спрабуе забіць сябе, уваткнуўшы асадку ў горла. Перад гэтым ён паспеў паведаміць пра пагрозы, што яго будуць зноў катаваць і ціснуць на блізкіх людзей з боку губазіку. Спроба самагубства адбылася ў судовай зале Савецкага раёну Менску наўпрост на паседжанні, дзе разглядалі абвінавачванні Латыпава паводле 3 крымінальных артыкулаў. Бацька пасля спаткання Губас абяцаў, калі я не прызнаю віну, то ў мяне будзе прэс-хата, крымінальныя справы супраць родных і суседзяў. Прэс-хата ў мяне была 51 дзень, так што ты рыхтуйся. Сцяпану зрабілі аперацыю, цяпер ён на штучнай вентыляцыі лёгкіх. Жыццёва важныя органы не закранутыя. Паколькі немагчыма пайсці, узяць Бастылію штурмам і вызваліць людзей, трэба казаць пра тое, у якім становішчы яны знаходзяцца. І гэта мае ўплыў, мы гэта бачым, калі гэта робіцца своечасова. Паводле бацькі Степана Латыпава больш за 7 тыдняў сын атрымалі ў штрафным ізалятары следчага ізалятару Наваладарскага ў Менску разам з людзьмі з псіхічнымі асаблівасцямі. Прысутныя на паседжанні сведчаць, што ў залу мужчыну прывялі ў кайданках і са слядамі катаванняў, шнар на твары і перебинтованная левая рука. Мы видели, как из его горла лилась кровь, и он держал двери ногой, чтобы ее не смогли открыть. И он упал. Упал, ему не могли оказать помощь, он держал дверь, чтобы мы не смогли открыть, чтобы не могли ему помочь. Судзіць Степана Латыпава Александр Воўк абвінавачванне паводле шэрагу эпізодаў. Ад удзелу ў беспарадках, вырабу пратэставай атрыбутыкі, вядзенні тэлеграм-чатаў і каналаў, супраціве міліцыі да фінансавання пратэстаў і нават махлярства. Следства заяўляе, што ягоная кампанія Беларбо крала грошы і аказвала неналежныя паслугі, парушала правілы абыходжання са сродкамі хімічнай абароны раслінаў, нанесла шкоду 16 юрыдычным асобам на суму 123 000 рублёў. Агулам мужчыну вінавацяць паводле 3 крымінальных артыкулаў. Сцяпан свае віны не прызнае. Затрымлівалі яго яшчэ летась у верасні пасля ператрусу дома. Сваёй прамовай Степан Латыпаў пацвердзіў катаванне ў турме. Тое, што з палітвязняў здзекуюцца ў турмах, пацвердзіў і карэспандэнт Deutsche Welle у Магілёве Александр Буракоў. Сёння пасля 20-дзённага арышту ён разам з журналістам Уладзімірам Лапцевічам выйшаў на волю з магілёўскага ІЧУ. Мужчыны трымалі галадаванне, але спынілі пра стан здароўя. Іх будзілі некалькі разоў за ноч, прымушалі раздзявацца дагала, рабіць расцяжку, білі па нагах, змушалі сядзець разам з так званымі асацыяльнымі элементами. Калі я ў чарговы раз сказаў, што ёсць правілы ўнутранага распарадку, яны сказалі, ну, вся камера выходзіць на шмон,
мы былі ўдвох, да? І, грубо кажучы, я зразумеў, што колькі я буду казаць пра ПВР, столькі будзе шмонаў. Шмон – гэта рукі, ось я не ведаю, ці бачна, да? Ось у меня дагэтуль ось тут і тут засталіся такія драпіны, да? Таму што рукі трэба было выкручваць. Незалежныя журналісты трапілі пад новую хвалю рэпрэсіяў. 30 траўня сілавікі затрымалі галоўнага рэдактара Гродна Лайф Алексея Шоту. Завялі адміністратыўную справу за нібыта распаўсюд з экстрэмісцкіх каналаў і праз 4 гадзіны адпусцілі. Сёння ж прыйшлі да рэдактаркі спецпраектаў Ірыны Новік. Яна цяпер у ізалятары ў той жа справе. Гэта звязана з тым, што мы адзін з апошніх вельмі такіх жывых, моцных рэгіянальных медыа, і ціск ідзе зараз па ўсіх рэгіёнах. За апошнія паўгода ціск быў і на ўсходзе Беларусі, на захадзе, Баранович, Брэст, Гомель, да ўсюды, дзе яшчэ журналістыка жывая, лакальная, і ёсць жаданне ва ўладаў яе задушыць. Мы будзем працягваць працаваць далей. Афіцыйна, паводле звестак беларускай пракуратуры, палітычныя крымінальныя справы завялі на больш як 680 чалавек. Надзея Бельская, Белсат. Святлана Ціхановская выступіць у Кангрэсе ЗША на запрашэнне амерыканскіх сенатараў, якія сустрэліся з ёй у Вільні. Пры ўдзеле міністра замежных справаў Літвы Габрыэля Ландсбергіса амерыканская дэлегацыя і лідарка беларускай апазіцыі абмеркавалі акт паветранага піратства адносна рэйсу кампаніі Ryanair і затрыманне пасажыраў Романа Пратасевіча і Сафіі Сапегі. На думку сенатараў, інцыдэнт – відавочныя парушэнні міжнароднага права, таму будуць санкцыі. Мы не мусім заплюшваць вочы на факт, што Лукашенко нічога не можа рабіць без Расіі. Ён не можа гэтак брутальна дзейнічаць супраць палітычных апанентаў без саўдзелу Крамля. Відавочна, у Злучаных Штатаў вельмі складаныя дачыненні з Расіяй. Я спадзяюся, што тэма Беларусі будзе адной з галоўных падчас сустрэчы Владзіміра Пуціна і Джо Байдена. Мы заклікаем тэрмінова вызваліць Романа Пратасевіча і ягоную сяброўку. Няма ніякага апраўдання і няма ніводнай краіны ў свеце, якая папраўдала такія дзеянні. Я рады, што Злучаныя Штаты і Еўразвяз абмяркоўваюць узмацненне санкцыяў. Санкцыі ўжо ёсць, але відавочна, што недастаткова эфектыўныя. Асабіста я пасля сённяшняй сустрэчы падтрымліваю сектаральныя санкцыі, а не толькі індывідуальныя. Перад сустрэчай Джо Байдена і Владзіміра Пуціна офіс Святланы Ціхановскай плануе перадаць сенатарам сваё бачанне сітуацыі і ўласныя прапановы па развязанню праблемы. Сваю рэакцыю на апошнія падзеі ў Беларусі выказалі і ў Еўразвязе. Аб'яднаная Еўропа рыхтуе санкцыі супраць кампаніі-манапаліста «Белавія», у тым ліку адносна дзясятку беларускіх авіяцыйных чыноўнікаў. Адразу пасля гэтага будуць эканамічныя санкцыі за прымусовую пасадку рэйсу Афіны-Вільня, які разглядаецца выключна як паветранае піратства. Пра гэта са спасылкай на еўразвязаўскіх чыноўнікаў паведаміла агенцтва Reuters. Беларускае пытанне і ўвядзенне санкцыяў сёння разглядалі і кіраўнікі Міністэрства замежных справаў і Міністэрстваў абароны дзяржаваў блоку НАТО. Тэму працягне Ігор Станкевіч. Следства ў справе былога рэдактара тэлеграм-каналу «Нехта» Романа Пратасевіча і ягонай сяброўкі Софі Сапегі, якая назвала сябе ў паказаным на дзяржаўных тэлеканалах відэа рэдактаркай тэлеграм-каналу «Чорная кніга Беларусі» са звесткамі сілавікоў, будзе праходзіць у Беларусі. Пра гэта на нарадзе ў Палацы Незалежнасці заявіў Александр Лукашенко. Это непреклонно. Об этом я сказал президенту России, и мы договорились, что вторая персона, она же гражданка России. Я заверил президента Путина, что никаких не будет вопросов с доступом к консулу. По-моему, они не обижаются. Захоп самолету Ryanair 23 траўня і арышт Романа Пратасевіча і Софі Сапегі ўжо другі тыдзень выклікае жорсткую рэакцыю заходніх структураў. Увядзенне санкцыяў і абмежаванне доступу ў паветраную прастору для кампаніі «Белавія» сёння абмяркоўвалі кіраўнікі Міністэрстваў замежных справаў і Міністэрстваў абароны краінаў-чальцоў НАТО. Напярэдадні паўночна-атлантычны блок абмежаваў доступ беларускіх прадстаўнікоў у сваю штаб-кватэру.
Мы рашуча асуджаем прымусовую пасадку грамадзянскага самалёта ў Менску. Мы заклікаем да незалежнага міжнароднага расследавання і таксама цвёрда заяўляем, што гэта парушае не толькі міжнародныя законы і правілы, але і ёсць нападам на свабоду слова і свабоду незалежных медыяў. Вызваліць Романа Пратасевича і Софью Сапегу і правесці новыя выбары заклікалі падчас французска-нямецкай сустрэчы міністраў прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон і канцлер Нямецчыны Ангела Меркель. Мы, безумоўна, асуджаем тое, што Лукашенко робіць са сваёй грамадзянскай супольнасцю і апазіцыяй. Гэта ніякім чынам не адпавядае нашым стандартам і нашым поглядам. Гэта не акупіцца і ў доўгатэрміновай перспектыве. Я ў гэтым упэўненая. І цяпер мы будзем рэалізоўваць санкцыі вельмі мэтанакіравана. Беларускае пытанне будзе ўзнятае і на Радзе бяспекі ААН, паабяцала прэзідэнт Эстоніі Керсці Кальюлайт на сустрэчы са Святланай Ціханаўскай. З сённяшняга дня Эстонія старшынюе ў Радзе бяспекі ААН. Праз захоп самалёту улады Беларусі закранулі бяспеку грамадзянаў Еўразвязу і перайшлі мяжу трываласці заходніх структураў, лічыць палітолог Вольга Харламова. Мы атрымалі рэакцыю менавіта на суму раздражняльнікаў, на накопленую стомленасць ад тых рашэнняў беларускай улады, якія мы бачым за апошніх 10 месяцаў. 3 чэрвеня пачынаюць дзейнічаць санкцыі ЗША супраць 9 беларускіх прадпрыемстваў Белнафтахіму. Пакуль, са слоў Лукашэнкі, Беларусь і Расія плануюць выпрацаваць супольную рэакцыю на заходнія санкцыі. Ігор Станкевич, Белсат. Шырокіх санкцыяў, эканамічных санкцыяў Еўразвязу і Злучаных Штатаў яшчэ не было, але заробкі беларусаў упалі да ўзроўню 2011 года. І гэта ў рублях. Затое растуць запасы гатовай прадукцыі на складах. Александр Лукашенко кажа, што ў Маскве яму паабяцалі дапамагчы новым крэдытам, магчымай зніжкай на газ і пастаўкамі расейскай нафты. Юлія Цельпук. Угнаенні, харчы, вакцыны. Больш за 3 дзясяткі адзінак тэхнікі ад канцэрну «Амкадор» і больш за 20 адзінак ад Менскага трактарнага заводу. Выстава «Белагра» адкрылася ў дзень публікацыі статыстыкі пра справы прадпрыемства ўкраіны. 1 красавіка на складах, у тым ліку МТЗ, ляжала прадукцыя на суму 5,6 мільярда рублёў. Больш за палову складскіх запасаў не рэалізаваныя дзяржпрадпрыемствамі. Мы такие остатки накопили в более спокойные времена с наступлением санкций со стороны США, с наступлением санкций со стороны Европы. Очевидно, складские запасы будут только нарастать. Нарошчванне складскіх запасаў можа пацягнуць уніз паказнік айчыннага ВУПу. Чыноўнікі прапанавалі раскідаць нарыхтаванае, уключыўшы ў дамовы дзяржзакупкі. Это продукция, у которой есть вопросы или по цене, или по качеству, или по спросу на эту продукцию. То есть она может быть вообще никому не нужна. Яшчэ 6 мільярдаў нявыплачаныя дзяржаве даўгі арганізацыяў. Няма продажаў, няма і годнай аплаты працы. Сярэдні заробак у красавіку склаў 1398 рублёў. Гэта каля 1200 на рукі. Больш рэальныя даходы насельніцтва паказвае медыанны заробак, які на чвэрць ніжэйшы за сярэдні. Пасля аплаты падаткаў складае каля 900 рублёў на рукі. Гэта заробкі ў сталіцы. Так ці інакш, згодна з афіцыйнай статыстыкаю, заробкі беларусаў апусціліся ніжэй узроўню дэвальвацыйнага 2011 года. Зарплаты сейчас не растут. Раньше чуть росли, а теперь же положение тяжелое. Выросли продукты питания, на мой взгляд. Здорово выросли, потому что на остальном я сейчас стараюсь просто не тратить. Мы стали больше менее расточительны. Меньше ходим в кафе, меньше позволяем себе путешествовать, реже ремонтируем автомобиль. Па выніках перамоваў з Уладзімірам Пуціным Александр Лукашенко сёння заявіў, што ўжо ў чэрвені Расія пералічыць Беларусі другі транш крэдыту памерам $500 мільёнаў. Па словах Лукашэнкі, Масква таксама паспрабуе дапамагчы з цаною на газ для Беларусі і дэкларуе бесперабойныя пастаўкі нафты ў патрэбным аб'ёме. Заявіў таксама, што адказ на заходнія санкцыі супраць Беларусі будзе сумесным з Расіяй. Процессы, которые происходят, процессы так называемого окукливания,
они идентичны и в Беларуси, и в России. Поэтому, события последние, которые произошли в Беларуси, и защита этого поведения Беларуси со стороны России, добавит России какие-то, новые неприятности, но ничего нового не внесет. У кантэксце эканамічных санкцыяў Лукашенко выказаўся пра інцыдэнт з прызнанай у свеце захопам, пасадкаю самалёта ў Менску дзеля арышту апазіцыянера Романа Пратасевіча і Сафіі Сапегі. Лукашенко прасіў дапамогі Расіі з пералётамі беларусаў у бок заходні. Пострадали невинные люди, но мы должны их поддержать. Но если не с Минска, то с Москвы они должны иметь право аэрофлотом или как-то там другими рейсами улететь туда. Мы договорились, что мы увеличим количество полетов в Питер. Нацыянальны авіаперавознік Белавия праз гэты скандал згубіў 12 напрамкаў. Засталося 9 з усходняга боку. Юлія Цяльпук, Белсат. Ці магчыма правесці ў Беларусі новыя дэмакратычныя выбары? І што для гэтага трэба зрабіць? Гэтыя пытанні сталі галоўнай тэмай міжнароднай канферэнцыі, якая распачалася сёння пад патранажам каманды Святланы Ціханоўскай. Удзельнікі прадстаўнікі АБСЕ, Еўрапарламенту і арганізацыі International IDEA. Чыноўнікі з ураду Рамана Галоўчанкі таксама атрымалі запрашэнне, але праігнаравалі яго. Кто проведет новые президентские выборы? Поскольку люди не доверяют нынешней Центральной избирательной комиссии, нам нужно будет создать новую. А что касается права баллотироваться кандидатом, то ответ ясен. Мы будем строго соблюдать Конституцию и избирательный кодекс. Мы плячо ў плячо солідарна стаім з прадэмакратычнымі сіламі Беларусі. Я лічу, што актуальнасць іх барацьбы важная для дэмакратычных сілаў па ўсім свеце. Вы змагаецеся ў добрым баі і ў момант, калі шмат людзей скептычна ацэньваюць будучыню дэмакратыі, вашая барацьба мае шырэйшае значэнне для свету. Мы тут, каб вас падтрымаць, і падтрымліваем рознымі спосабамі, уключаючы тэхнічную дапамогу, неабходную для арганізацыі праўдзівых выбараў. Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціханоўскай, выказаў думку, што новыя выбары прэзідэнта Беларусі магчыма правесці нават сёлета, але з адной умовай. Патрэбна, каб у гэтым былі зацікаўленыя ўсе бакі. Іншыя дэмакратычныя лідары, прынамсі Павел Латушка і Вольга Кавалькова, былі больш катэгарычнымі. Яны настойваюць, што без змены цяперашняй улады немагчыма правесці дэмакратычныя выбары. Заўтра удзельнікі канферэнцыі правядуць дыскусію на тэму рэформы выбарчага працэсу агулам і цэнтра выбаркаму Лідзіі Ярмошынай у прыватнасці. Сёння, 1 чэрвеня, міжнародны дзіцячы дзень. Свята, якое мусіць прыцягнуць увагу людзей да правоў дзяцей па ўсёй планеце. Аднак сёння ў Беларусі у выніку дзеянняў рэжыму Лукашэнкі пад найбольшай пагрозай права дзіцяці на свабоду думкі і сумлення, а таксама права на абарону ад гвалту ўсіх відаў. Дзеці, непаўнагадовыя грамадзяне, не толькі бачаць прававую сваволю, але таксама зазнаюць міліцэйскі садызм. Здараецца, што дзяцей адбіраюць у бацькоў, асуджаных з палітычных прычынаў. Праз сем'і, разбураныя дыктатурай, Марыля Дакуцька. Ганна Канавалова была вымушаная з'ехаць з Беларусі разам з унукамі пасля таго, як ейную дачку палітзняволеную Антаніну Канавалаву асудзілі на 5,5 гадоў. Антаніна была даверанай асобаю Святланы Ціханоўскай. Прысуд ёй вынеслі паводле 2 частак артыкулу 293. Удзел у масавых беспарадках ды рыхтаванне і навучанне да ўдзелу ў іх. Мы все проходили законно. У нас были документы на детей, у нас было разрешение от родителей на выезд детей за границу. Но это было внезапно, это была ночь, и мы шли пешком. Мы с детьми шли 3 километра пешком. Хутка пакідаць краіну прымусіла небяспека, што дзяцей могуць забраць дзяржаўныя органы апекі. Пра тое, што напаткала сям'ю, унукі Ганны Канавалавай ведалі не толькі са слоў старэйшых. На вачах дзяцей правялі 2 ператрусы. Это был в виде вооруженного захвата, это загородный дом, и это все видели дети. Не стала спадарыня Ганна хаваць і праўды пра бацькоў. Дзеці ведаюць, што маці і тата утрымліваюцца за кратамі. И помню, что она спасала страну. И папа наш спасал страну. И они герои. Узяць на сябе побытавыя справы берасцейца Андрэя Шарэнду прымусіла затрыманне жонкі Паліны Шарэнды Панасюк. 5 месяцаў ён адзін гадуе 2 сыноў – 4-гадовага Стаха і 11-гадовага Славаміра.
Славамир у меня великий, он сам одразу все зразумел, что отбылося, что в Украине так, какие подеи відбуваються в Україні, добре розуміє. Молодший до гэтага не вельмі добра разумее, што адбылося. Падтрымліваць сувязь з Палінай у сям'і выходзіць праз ліставанне і перадачы, бо дагэтуль не ўдалося дабіцца ніводнага абяцанага спаткання. Больше всего сумую по маме, потому что без нее пусто стало, сумно, не хапае. Учора ж, праз пару дзён пасля таго, як былі зроблены гэтыя здымкі, Андрэя Шарэнду затрымалі і пасля допыту змясцілі пад хатні арышт. Ці будуць падзеі, што адбываюцца ў Беларусі, масавыя затрыманні, обшукі і вымушаная міграцыя, траўматычнымі для наступнага пакалення залежыць ад розных фактараў. Ты не смотри, отвернись, не давай ей смотреть. Это зависит от того, насколько длительно воздействие на ребенка и на семью. Во-вторых, это зависит от того, насколько устойчив будет тот взрослый, который остается рядом с детьми. Это очень-очень важный фактор, потому что если ребенок чувствует защиту и безопасность от того взрослого, который остался рядом, скорее всего, травмы не будет. На сёння ў Беларусі амаль 450 палітвязняў. Сярод іх леташні вылучэнец у кандыдата на прэзідэнта Сергей Ціханаўскі. За пагрозы ў яго дзяцей вывезлі з Беларусі яшчэ падчас перадвыбарчай кампаніі. Раней Святлана Ціханаўская прызнавалася, што не казала ім праўды пра месца знаходжання таты. Адназначна адказу пра тое, што будзе лепшым утойваць ці распавядаць, псіхолог Аксана Ткачук не дае. Аднак, калі вы жадаеце, каб дзіця ведала праўду, то можна паступова ўводзіць яго ў курс справаў праз гульні і аналогіі з героямі кніг і мультфільмаў. Марыля Дакуцька, Белсат. Нічога не зробіш, такія цяпер навіны. А больш падрабязнасцяў вы даведаецеся на нашай старонцы і ў сацыяльных сетках Белсату. Праз момант вас чакае размова дня Уладзіміра Мацкевіча пра тое, чаму спецслужбы Лукашэнкі не прадбачылі ўсіх бедаў, якія на іх пасыплюцца за прымусовую пасадку самалёта Ryanair і затрыманне Романа Пратасевіча. А я з вамі развітваюся, зычу сілаў і трываласці.